Усім прывітанне, з вамі Даэлін. Гэтае відэа прысвечана маёй анімацыі «Балада маці», зробленая па твору Аркадзія Куляшова. Пачнем з таго, што праца над анімацыяй пачалася ў мінулым сакавіку. І працягвалася яна да цяперашняга снежня. Рабіць яе было нялёгка у моцу майго ўзроста і ў першыню вопыта. Зараз я вам паказваю ўвесь той матэрыял, які ў мяне скапіўся за час працы. Гэта як старыя малюнкі, ажно двухгадовыя даўнасці, бо першая маці была зроблена ў 2022 годзе. Гэтую анімацыю можна паглядзець у мяне ў тэлеграм-каналу. А таксама больш новыя малюнкі, якія я рабіла, каб перарабіць ужо існуючы дызайн персанажаў. Складанасці былі ў тым, каб зрабіць музыку, зрабіць агучку, а для таго, каб зрабіць агучку, мне патрэбны галосе агучкараў. Вось, і таму з маіх магчымасцяў маці агучвала мая бабуля, а чужака і сына, да, у іх ёсць агучка, але яна еле заметная. Іх агучку рабіў мой дзядуля. Тое, як адбываўся працэс агучкі, я вам зараз і пакажу. Узыдзеш з паходу, со славою узыдзеш з паходу. Вторую строчку так не надо интонировать. Ну, давай еще раз. Еще раз ты прочитай. Узыдешь с походу. Со славою узыдешь с походу. Угу. Давай. Оно тут может идти бесконечность, а потом это буду все нарезать. Узыдзеш з паходу, со славою узыдзеш з паходу. Со славою узыдешь с походу. Узыдзеш з паходу, со славою узыдзеш з паходу. Ну что? Отче наш, які ёсць у небе, свяці імя Твоё, прыйдзе валадарства Твоё, будь воля Твоя як у небе, так і на землі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці правінны нашы, як і мы адпушчаем нашим вінавайцам, і не ўводзь нас на пакушэнне, але нас збаў ад злога на векі веков. Амон. Да. Нет, должна как-то вот так, типа, нет, один раз. Да. Да. Сейчас начинается все, давай. Ну теперь уже. Давай еще раз так. Только ты ж не у завуха, а у эту во, тут же записано. А, тут сюда надо, сюда. Так. Ну что? Теперь от боли вздохни. Представь, что в себя в нож. Не, надо вот так, типа. Не, Лёня, так. Пойдем, да. Ну так и что ж не записала, что записала? Записала. Все? Да. Ну, проверь. І так, як вы зразумелі, гэта было вельмі весела. І так, да іншай нашай сустрэчы. Ой, сёння майму каналу споўнілася 2 месяцы. 2? Я лічыць не ўмею, бывае такое у людзей. Вось, споўнілася 2 месяцы, а гэта значыць, што трэба святкаваць. Жадаю, каб у вас усё было самае лепшае. Чаму я гэта жадаю і вам таксама? Гэта ж маё свята, бо вы частка майго шляху.
а я вашага. Шчаслівых поспехаў нам!